нахуй кніжкі чытаць, у прынцыпе, вы разумееце, вось калі вы сустракаецеся з чалавекам у інтэрнэце альбо ў рэальным жыцці, які рэальна рэгулярна тупа марнуе свой вольны час на тое, каб чытаць кнігі. Вось скажыце мне, просто ў чаце напішыце, калі з вашага досведу гэта не самыя тупыя людзі, якіх вы, у прынцыпе, бачылі нахуй у сваім жыцці. Асабліва, калі гэта жанчыны, таму што тая хуйня, якую жанчыны чытаюць, яе просто складана апісаць словамі, гэта лаўкрафтаўскі жах. Ось. Таму лепей, блядь, сустракацца з жанчынай, з дзяўчынай, якая, ў прынцыпе, не адкрывае ніякіх кніжак. І з хлопцамі гэта працуе трошкі па-іншаму. Хлопцы вольны час марнуюць на тое, каб гуляцца у нізкапробныя кампутарныя гульні. У нас іншая хвароба ў гэтым сэнсе. Але яна не займае, здаецца, столькі часу, яе прасцей выйсці, і яна не фармуе асабліва твой светапогляд. А калі ты 24/7 чытаеш всялякія раманы пра стасункі паміж падлеткамі, то ты пераўтвараешся ў падлетка нахуй са стасункамі, нават калі ў цябе іх няма. Гэта ж просто поўны пиздец. А мастацкай вартасці ў такой літаратуры 0 нахуй. Але пра яе ўжо здымаюць там, блядь, цэлыя падкасты, блядь, каналы вядуць. Просто абасрацца. Жаночая літаратура гэта рак нахуй. Калі пра гульні, прынамсі, усе ведаюць, што гэта, просто забавы і не больш. Гэта тупа, такі цікавы спосаб змарнаваць свой час, атрымаць пэўную асалоду вось ад працэсу. І не больш таго. У той момант, калі пра чытанне існуе міф, што чытаючы чалавек гэта, блядь, ебанутага ўзроўню інтэлектуал. Асабліва ў сучаснасці, калі ў прынцыпе кніжкі-то асабліва ніхто не чытае. Але, блядь, калі вы будзеце цэлымі днямі глядзець, сука, сраныя тыктокі, лістаць стужку ў рылсе, вы больш досведу карыснага наберацёся і ведаў, чым калі вы будзеце чытаць гэтую хуету просто. Немагчыма нахуй гэтую просто тонны макулатуры, блядь. Гэта людзі, яны яшчэ купляюць, блядь, папяровыя версіі гэтых кніжак. У іх цэлыя палічкі нахуй. Просто ахуець. Гэта нават мемам стала, калі там здымаюць нават відосы ўжо пра то, як выглядае палічка хлопца, тупо там Толкін стаіць, блядь, Лаўкрафт і іншыя талковыя аўтары, і палічка дзяўчыны ў кніжцы альбо няшчасная любоў, альбо самагубства, блядь, пасля няшчаснай любові, альбо, блядь, цяжарная ў 16, альбо, блядь, не ведаю, нейкія секс-оргіі, вось што таксама досыць характэрна. Я вельмі здзівіўся, што, аказваецца, жанчыны, прыкладна, жанчыны, блядь, як гэта назваць, дзяўчыны, прыкладна мае равесніцы, якія вылучаюцца сярод дзяўчынаў з іншых пакаленняў, займаюцца найменш, у прынцыпе, сэксам у сваім жыцці. Яны чытаюць найбольшую колькасць тупой хуйні пра не толькі у прынцыпе, сексуальныя оргіі. Гей-оргіі-то мы ухваляем на маім стріме. Мы з ЛГБТ і супраць дыскрымінацыі па сексуальных як гэта сказаць, арыентацыях. Блядь, тупо тонны нахуй макулатуры. То бок хлопец паглядзець порно-ролик на 15 хвілінаў, яму гэтага будзе дастаткова. А жанчыне трэба прачытаць 3 тамы нахуй сексуальнай гей-бі драмы пра вампіраў, карлікаў, якія згубілі свой дом, іх у дзяцінстве была таталітарная маці, якая ім не давала пісаць седзячы. Просто, блядь, немагчыма нахуй. Не просто так у дзяўчынаў найбольшая распаўсюджанасць псіхічных захворванняў і разладаў.
Лепей сустракацца з жанчынай, пакуль яна яшчэ не навучылася чытаць. І то праўда. Я бы хацеў, каб у мяне на палічцы стаяў архіпелаг трудлях. Ідзі нахуй. Werewolf Breeding Dark Romance. Вось, менавіта яно. Просто пиздец. Я не ведаю, мабыць, яны, ну, то, мабыць, яны як хлопцы таксама да гэтага ставяцца, тыпу, яны ведаюць, што гэта шлакавы контент, і ўсё роўна яго спажываюць, таму што ён ім падабаецца. Тады ў мяне 0 пытанняў. Але ёсць адчуванне, што яны сапраўды упэўненыя, што гэта сур'ёзнае хобі, блядь, інтэлектуальны рост, што гэта пракачка таго самага эмацыйнага інтэлекту. Вось. Хуй ведае. Я просто апісваю свае ўражанні ад таго, што бачу ў тэлеграме, у твітары, у тым ліку на беларускай мове. Просто тонны нейкай дрысні. Гэта вось адна з тых прычынаў, па якой я вырашыў пайсці ў стрымы. Таму што тую ж самую сітуацыю я назіраў на стрымінгу беларускім. То бок, калі гэта гульнявы стрым, то абавязкова па нейкай, блядь, анімешнай хуйні, якая не можа спадабацца ніводнаму нармальнаму чалавеку ўжо сходу просто па эстэтычных прычынах. Блядь, калі абмеркаванне літаратуры, то абавязкова нейкая соевая хуйня пра Гарры Поттера, блядь, пра нахуй Стывена Кінга, яшчэ нейкую дрысню, блядь. Калі абмеркаванне навінак серыялаў, фільмаў, то гэта, блядь, падлеткавая зноў нейкая хуйня пра стасункі, блядь, просто ванітаваць цягне ад гэтай хуйні. Хочацца нармальнага, ну, такога адэкватнага, таго, што мы прывыклі бачыць у тым ліку ў расійскамоўным сегменце, сегменту Ютубу, дзе людзі з добрым густам будуць абмяркоўваць цікавыя рэчы, якія ім цікавы, у прынцыпе гэта цікава, і па ўсім свеце гэта цікава, а не гэтую, блядь, задротскую, нахуй, просто ебалу, елбасы, нахуй, каляровую для дзяцей, даўнаў, выбачаюся, асуджаю дыскрымінацыю. Зараз трошки лепей з гэтага пункту гледжання стала. Вось, зноў ж такі, гэта бачна і па агучках у тым ліку. А раней пераходзіш на канал агучак, там, блядь, не каб перакласці, ну, нармальную клясыку. Вось ёсць там, не ведаю, просто ёсць IMDb сайт, і там 250 найлепшых фільмаў гісторыі. Ну і допустим, што гэта досыць суб'ектыўны такі спіс, і складзены па азнаках быдла, якое не разбіраецца ў кінематографе, але, блядь, ну там сапраўды шмат клясыкі, якую варта было перакласці, якую просто людзі глядзяць. Нават з такіх элементарных пытанняў прэстыжу, што варта пэўную колькасць гэтых фільмаў паглядзець все ж таки ў сваім жыцці, каб разумець, пра што ў прынцыпе папулярная культура, якая цябе атачае. Вось перакласці гэтыя фільмы. Не, ты заходзіш і там, блядь, тупо нахуй 200 сезонаў нейкага аніме перакладзена і агучана. Адным чалавекам прычым. Сядзіш, думаеш, блядь, ёб твою мать, куды столькі энергіі уцякае? Просто пиздец. І потым мы яшчэ здзіўляемся, што людзей у прынцыпе не цікавіць беларускамоўны дыскурс. А тут нічога няма, блядь, у беларускамоўным дыскурсе. Ты заходзіш у інтэрнэт беларускамоўны, і тут ты будзеш альбо глядзець крынжовую змагарскую хуйню на Еўрарадыё, гендер-гэп які-небудзь, альбо 10 тысяч афарызмаў Сергея Ціханоўскага, ну вось гэтая хуйня ўся палітычная ў двухкосе. Альбо ты будзеш, блядь, спажываць анімешную хуйту, соевую, кринжовую. Это не национальные люди, это агентура, это люди, які скомпрометовали себе, это маргинез, які зашли в тупик. Ну вось, Яна Станіславович абсолютно правильно зараз выразіўся. На гэта немагчыма глядзець без слёзаў. Так. То бок я хочу бачыць на Ютубе, тым же самым альбо на Твічы, калі я заходжу, стрымы, па-першае. Чаму ніхто не выкарыстоўвае такі просты сродак камунікацыі з аўдыторыяй? Я зараз кажу не пра людзей, якія пачалі на Твічы, якія стрыміць гульні, іх, у прынцыпе, там глядзіць 3 чалавекі звычайна. Не.
добра робіць, напрыклад, Тышкевіч, хаця, на мой погляд, ён мог бы нашмат большую актыўнасць падымаць на сваіх стрымах, то бок у яго там глядзець стрымы ягоныя на Ютубе па 300 чалавек, вось, у анлайне, але пры гэтым у чаце, ну, тупа, паведамленняў 10 збіраецца. Яму трэба, ну, трошкі лепей гэта арганізаваць, такую камунікацыю з аўдыторыяй, і можна было прабіць проста ахуіцільныя стрымы. Сергей Ціхановскі, дарэчы, зразумеў, што ў гэтым палягае жылка інтэрнетная, што людзям падабаецца слухаць нешта на фоне. Людзі не хочуць глядзець вось гэтыя ролікі ахуіцельныя, знятыя ў студыях, на добрыя камеры, з добрым сюжэтам прапісаным, са сцэнаром, падрыхтаваныя. Гэта таксама добра, што такое існуе, але, ну, в прынцыпе, шмат такога контенту зараз не паглядзіш. А які контент можна глядзець проста гадзінамі, гэта менавіта стрымы і падкасты. Ну, падкасты гэта такі соевы фармат, там таксама людзі збіраюцца, блядь, у студыі, садзяцца за велізарныя сталы, апранаюць сабе на галаву навушнікі, блядь, гэтыя агромністыя нахуй, якія на плечы ледзь не спадаюць, і шэпчуць сабе ў мікрафон нахуй. Я кажу пра іншы фармат. Я вось чакаю, калі наступіць эпоха сапраўды развітога ніжняга інтэрнэту беларускага. Калі людзі, не атрымоўваючы ніякіх грантаў, не з'яўляючыся нейкімі папулярнымі палітыкамі, аналітыкамі, яшчэ якімі-небудзь смакчыцікамі, проста звычайныя людзі, якім ёсць што распавесці пра сябе альбо пра сваю дзейнасць, калі гэтыя людзі пачнуць ствараць каналы і проста вяшчаць на аўдыторыю і збіраць данаты, як гэта раблю я. Чаму гэтага не адбываецца? Ну, хутчэй за ўсё праз тое, што проста інерцыя беларускага контенту зараз такая, што ўсё роўна большая частка людзей цікавіцца беларускамоўным контентам толькі калі яны навіны хочуць паглядзець на Белсаце, там, на Еўрарадыё, і ўсё. Яны проста не прывыклі да таго, што можа існаваць які-небудзь іншай тэматыкі контент, акрамя гэтага крынжовага беларускага і беларускага капраціўлення на шматлікіх інтэрв'ю, блядь, і перадачах. І зараз гэта патрошкі пачынае развівацца, але вельмі слаба. Пакуль што вельмі слаба. Так, што вы там пісалі, дарэчы? З данацерам заробак з заводу прыйшоў. Паходу. Аднаго разу зайшоў да беларускага стрымера гульняў і спытаў, ва што ён гуляе, мне нават не адказаў. Але там гледачоў было з дзесятак гледачоў. Ну, вось, бачыш, у мяне нават менш гледачоў. Мне асабліва няма чым пахвастацца. Што можна глядзець гадзінамі, гэта відэа Максіма Шабуцкага. Застраліце мяне хто-небудзь, калі ласка. Калі доўга глядзець Шабуцкага, то ён пачне глядзець на цябе. Так казаў гэты, як яго нішча. Альберт Эпштейн так казаў. Прычым можна рэальна, вось, ну, звычайна кажуць, беларусы ахуенна адукаваная нацыя. Дык дзе гэтыя мільярды каналаў спецыялізаваных, якія вяшчалі на розныя тэмы, там, звязаныя з рэлігіяй, з гісторыяй, з філазофіяй, рознымі навукамі, з, блядь, не ведаю, геаграфію, просто гэта лічаныя каналы. Ось мой канал пра нейрабіялогію, я раблю лекцыі. Зараз з'явіўся, дарэчы, нейкі канал пра авіяцыю, але ён таксама, ну, такі сабе. У сэнсе, што мне фармат не падабаецца. Я лічу, што трэба стрымы рабіць, а людзі адразу ідуць і ебошыць вось гэтай ролікі з монтажом, са сцэнаром, які паглядзіць столькі ж людзей, колькі стрым,
але пры гэтым яшчэ ты заябешся. Мне здаецца, дарэчы, праз такую хуйню мноства творцаў беларускіх яны проста выгараюць вельмі хутка. То бок я магу гэта цудоўна зразумець, калі б я не стрыміў зараз, ну амаль што год, а рабіў проста ролікі на YouTube з тым жа выхлопам абсалютна, а мабыць нават меншым, у мяне падгарала б срака, таму што я марнаваў бы дохуя часу на тое, каб прыдумаць сцэнар, зрабіць карцінкі падабраць, відэарад, запісаць гук, усё гэта потым змантаваць разам, заліць і пэўным чынам яшчэ прапіярыць неяк, таму што зноў ж такі, чым стрымы добрыя, я магу ўзяць, запрасіць сабе на стрым якога-небудзь вядомага дзеяча, і калі ён пагодзіцца, у мяне там плюс 10 гледашоў умоўна. І дохуя падпісчыкаў, як гэта было, калі я з маргіналам пастрыміў. Адразу падпіскі пайшлі. Ну, зноў ж такі, умерана, таму што контент непапулярны, беларускамоўны, але, блядь, калабы яны вырашаюць. Калі ты проста піліш відосы, ты стрэльнеш на пачатку, таму што пра цябе могуць напісаць нават у якіх-небудзь СМІ. Глядзіце, першы канал пра авіяцыю, першы канал пра геаграфію, пра гісторыю, такую, ну, такі некананічны контент, то бок гэта не контент пра гісторыю ад Белсат, а проста вось людзі, якія вывучыліся на гэта, якія з'яўляюцца навукоўцамі там, альбо, не ведаю, як я, студэнтамі там, аспірантамі, і проста сядзяць піздзяць на гэтую тэму. Прычым у вольным фармаце яшчэ, ну, разам з камунікацыяй з аўдыторыяй. Яшчэ можна закруціць сюды гумарыстычны фармат. Што я хацеў сказаць, я, блядь, забыў. Я, блядь, забыл, что я хотел сказать. Ладно, похуй. Хотел яшчэ на нешта побомбить, але не лёс, походу. Я казаў пра выгаранне, так, што няма нічога дзіўнага, што вы бачыце на Ютубе, напрыклад, дохуя каналаў беларускамоўных, якія проста пачаліся калісьці, і вельмі хутка спынілі сваю дзейнасць, таму што пабачылі, што іхныя відосы набіраюць там 25 праглядаў, нават, ну, у лепшым выпадку 300 на самым пачатку, і такі, блядь, а яно сапраўды варта таго, каб я сядзеў, тут залупаўся, кавыраўся з усёй гэтай хуетой. Яно не варта, абсалютна, то бок беларусы, яны не заслугоўваюць такога контенту, такога ўзроўню старання. І калі вы бачыце некага сталага прадуцэнта контенту, якаснага, са студыі, там, блядь, з усімі прымочкамі, з падрыхтоўкай пэўнай, заўсёды трымайце ў галаве, што хутчэй за ўсё гэта грант. То бок людзі, калі яны сапраўды піліць такі аўтарскі контент прафесійнага характару, і пры гэтым маюць аўдыторыю там пэўную, якая гэта ўсё глядзіць, это звычайны грант, таму што немагчыма проста ўзяць з нуля стварыць канал, які будзе здымаць кароткія ролікі, нават добра змантаваныя, і пры гэтым набіраць дохуя праглядаў, калі ты пры гэтым ноунейм, то бок, ну, як я і сказаў, з нуля. Выключаем тут усе сцэнары, калі такія каналы ствараюць вядомыя палітычна актыўныя асобы. Ну, яны ж рана ці позна скончацца. Вы разумееце, новых палітычных асобаў ніякіх яркіх хутчэй за ўсё не з'явіцца ўжо ў Беларусі. І вось гэтыя старыя, яны будуць піліць контент да самай старасці, ім будуць вылучаць гранты. Дзе, блядь, новы контент? Я вас пытаю. Окей, вам не плоцяць гранты, рабіце стрымы. Гэта просто ноль трэба ўнёскаў зрабіць фінансавых. Вось гэты мікрафон, блядь, я яго купіў за $40. І ён ужо акупіўся ў некалькі разоў па донатах. Зноў ж такі, не трэба думаць, што праз тое, што аўдыторыя беларуская маленькая, яна не плацежаздольная. Проста паглядзіце, колькі грошай беларусы збіраюць, калі справа даходзіць да ахвяраванняў на сацыяльныя праекты, на палітвязняў, там,
на іншую хуйню. То бок яны не збіраюць там толькі на ахуительны плян перамогі лукашызму ад Ціханаўскага, але ў прынцыпе-то людзі данацяць. І мой канал таму добрае пацверджанне. Выбачаюся, тут трэба акошка адчыніць. Мой канал таму добрае сведчанне, таму што я купіў мікро, каб стрыміць. І яно сябе акупіла ўжо ў некалькі разоў. Нават больш, там больш, чым у 4 разы ўжо пайшло. То бок гэта, безумоўна, вельмі сціплы заробак. То бок вы не будзеце гэтым зарабляць. Але, ну, трошачкі рэалізму, калі ласка. Ніводзін пачынаючы ютубер, стрымер не зарабляе, блядь, нармальныя грошы. Это тупо на піва. Але, ёпта, за гэтым будучыня. Як вы гэтага не можаце зразумець? За гэтым будучыня, таму што гэта танна і высокапрадуктыўна. Вы можаце піліць як мінімум один стрым на тыдзень, вы 100% можаце вылучыць якія-небудзь 3 няшчасныя гадзіны, каб пастрыміць. І, блядь, вы атрымаеце ад гэтага профіт нашмат больше, чым калі б вы пілілі відосы. Калі б вы стараліся, зноў ж такі, тут, блядь, вось у беларусаў ёсць такая хуйня ў галаве, што калі ты добра пастараешься, то абавязкова гэта табе аплоціцца. Калі ты выйдзеш пратэставаць супраць рэжыму і добра будзеш пратэставаць, то ён, блядь, сыдзе. Калі ты будзеш добра працаваць нахуй на дзяржаву, там усе ейныя іспыты пройдзеш, школу скончыш добра, універсітэт, у армію пойдзеш, не будзеш касіць, потым на завод, што гэта акупіцца, а гэта, блядь, не акупаецца. Думаю, што калі ты будзеш увесь контент свой рабіць па-беларуску, там вершы пісаць, кніжкі нахуй друкаваць, не ведаю, здымаць ролікі пра беларускую культуру, вось на 2 гледачы, што гэта акупіцца, не акупіцца ніхуя, навошта так старацца? То бок старацца трэба, калі у цябе ёсць рынок, цэлы рынок медыа, у якім маецца пэўная канкурэнцыя. І калі якасць контенту сапраўды можа адыграць вялікую ролю, праўда, калі б вы, напрыклад, узяліся рабіць контент па-ангельску, і гэты контент, напрыклад, не валодаў бы нейкай унікальнай тэматыкай, то вам прыйшлося проста укладвацца ў нешта іншае, акрамя тэматыкі, то бок у якасць там, у рэкляму, магчыма. Тады варта было б старацца там грошы нейкія ўкладваць, таму што яно сапраўды там, ну, піліць відосы на ангельскамоўную аўдыторыю варта, таму што гэта проста будуць людзі глядзець. То бок у вас будзе даход і ад Ютубу, і ад данату, і ад усяго. Гэта 0 пытанняў. Але беларускі рынок контенту, ось беларуская медыйка, яна проста пустая. Вы можаце быць абсалютна нейкім абрыганам кончаным, як я, напрыклад. То бок абсалютна, ну, бесталаннай хуйнёй можна быць у інтэрнэце беларускім, і ўсё роўна. Гэта не нацыянальныя людзі, гэта агентура, гэта людзі, якія скампраметавалі сябе, гэта маргінез, якія зайшлі ў тупік. І ўсё роўна мець сваю аўдыторыю, мець свой прыбытак проста з нулём нахуй старанняў. Стрымы, блядь, гэта так проста. Адзінае, што ёсць складанае ў стрымах, гэта іх наладзіць. Вось з самага пачатку наладзіць, каб усё добра працавала, як гадзіннік. Гэта так. Але гэта непараўнальна проста з тым, што вам прыйдзецца перажыць, мантуючы, сука, блядь, сраныя відэа. Проста не параўнаецца. Міраслаў заданаціў 3 еўра. Дзякуй вялікі табе за 3 еўра. Паглыбляемся ў беларускі палітычны лор. Сёння па другой. Во, мяне выратавалі ад шабухі. Дзякуй. Дзякуй табе вялікі, Міраслаў. Так. Так. Добра, ёсць відосік і па другой ужо. Вось бачыце? Вось бачыце? Я толькі запусціў стрым. Я не папулярны стрімер. Паглядзіце, мяне глядзіце, вось у дадзены момант 12 чалавек. 12. Я подрубіў стрым, я ніхуя не зрабіў абсалютна. Просто сяджу, пізжу. Мне задонацілі ўжо $10.
гаспадарства, якія мантуюць відосы, вам норм, тыпу, ад усведамлення гэтага? Прычым я не раблю гэта дзеля грошай, мне просто падабаецца стрыміць. Я б стрыміў нават калі б мяне глядзеў адзін чалавек і данаціў бы мне 0 доляраў. Я б все роўна падрубаў, што-небудзь бы рабіў. Это абсалютна ніякай, блядь, энергіі не забірае. Наадварот, толькі надае. Таму не выёбвайцеся з гэтымі монтажамі, сцэнарамі. Подрубаете. ОБС это бесплатная прилада. Помпуете ОБС. Вебка у вас на ноуте. Ну, хіба что у вас ноут хуёвы. Але калі у вас хуёвы ноут, хуёвы комп, то вы и так не зможете нормальный контент пилить. То бок монтаж таксама вымагае досыць моцнага жалеза. Калі у вас комп, які добра дазваляе вам монтаваць відэа, то хутчэй за ўсё вы можете стрыміць. Хутчэй за ўсё у вас там ёсць вебка, як у мяне у лаптопе тупо не купіць, блядь, мікро за 40 доляраў. Не трэба старацца. Не будьце гоямі, калі ласка. Беларусы гэта нацыя, якая вельмі любіць сябе параўноўваць з Ізраілем, напрыклад, часта. Будьце як Ізраіль, будьце як габрэі, не будьце як гоі, калі ласка. Беларусы, ну ёб вашу мать. Так. Беларусы сітуацыйна могуць скідвацца бабкамі, а вось на долгасрок імпэту не хапае. Мы габрэі, і мы ганарымся. Я не лічу, што на долгасрок імпэту не хапае. Паглядзі, колькі зарабляе, напрыклад, блядь, дзе гэта у каго? Это, по-моему, у Тышкевіча ёсць Patreon. Ну-ка, зараз я гэта праверу. Я просто бачу нейкі вельмі паспяховы беларускі Patreon. По-моему, у Тышкевіча. А не у Тышкевіча. Хаця, магчыма, у Тышкевіча таксама ёсць вось Patreon. Вось, Тышкевіч, нахуй, зарабляе 702 доляры ў месяц. Ну, просто абасрацца. Это ўжо нават у Польшчы можна жыць нармальна на гэтыя грошы. Ну, але ладно, хтосьці скажа, Тышкевіч дохуя папулярны эксперт, досыць стары, з рэпутацыяй, у яго 1000 відосаў на канале. Окей, як вам такое? Як гэта называется? Руді. Заходзім на канал Руді. Спонсорства. Перайсці на сайт, Patreon. Чэлік зарабляе амаль 1000 доляраў у месяц. На донатах. На подписках на Патреоне. При тым, што ён, блядь, у Беларусі жыве. Вы разумееце, што такое 1000 доляраў дадатковага заробку? То бок там таксама не тое, каб трэба ўсірацца занадта. То бок ён, канешне, робіць ролікі. Ён больш стараецца, чым я. Але, блядь, 1000 доляраў нахуй. У Беларусі, блядь. Просто тупо нахуй бульбяны магнат. Таму не, данаты гэта будучыня. І хто хутчэй гэта зразумее, той і будзе кіраваць гэтымі потокамі аўдыторыі праз год 10, напрыклад. А хто не зразумее, будзе, блядь, смактаць пісяндру. Ну, в прынцыпе, беларусам ты не прывыкаць, зноў ж такі, чаго гэтыя. Я нічога не маю і нават супраць смактання пісяндры, разумееце, я абсалютна талерантны дзеяч у гэтым сэнсе. Не трэба мяне ўлічваць у нейкай перадузятасці у дачыненні да смактання пеструна. Это, зноў ж такі, таксама камусьці і пеструн трэба пасмактаць. Я за падзел труду. Руді папулярны сярод ціўцерская соі. Блять, а чаму ты не папулярны сярод ціўцерская соі? Я, напрыклад, мне не здаецца, што контент Руді нейкі просто немагчымы па дасягненню вось у сэнсе якасці. Не тое, каб вельмі цікава, насамрэч, глядзець ягоныя відэа. Агляды на гульні, фільмы.
Я не вялікі аматар Рудзі. Просто на рынку беларускім, які пусты, ён нахуй взяў і пачаў зарабляць $1000 на донатах. Просто ўзяў нейкі, просто вы разумееце, што Рудзі гэта просто нейкі бумер з сям'ёй, там, з дзіцямі, які будуе сабе дачу і паралельна здымае відосікі пра гульні. Ён, блядь, набраў $1000, ён нічым нахуй не вылучаецца асабліва. Не тое, каб у яго нейкія ахуительна гумарыстычныя ролікі, не тое, каб яны неслі ў сябе нейкі, блядь, і унікальны сэнс і унікальную пазіцыю. Не, это просто ролікі, блядь, ролікі на YouTube, які ён просто бярэ і зачытвае нейкую такую базовую інфу пра гульню, напрыклад. Ну і там пару словаў скажа свайго меркавання. Блядь, это любы чалавек можа зрабіць. Складанае там пачынаецца толькі калі ты хочаш гэта нарэзаць там і відэарад стварыць. Напіздзець хуйні свайго меркаванню пра фільм, пра гульню можа абсалютна любы чалавек. І в умовах беларускай адсутнасці контенту гэта мае велізарныя шансы зрабіцца папулярным. Цярпіце, карлікі, менавіта. Маляваў партрэт жанчыны, яна сказала, што беларуская культура будзе прадавацца, калі нас будуць усе шкадаваць. Я сказаў, што гэта нейкая габрэйская схема, яна сказала, што за 25 гадоў у гандлі зразумела, што ні габрэйскіх схем не існуе. Не, ну без наёбу не абысціся, гэта зразумела. Я просто асцерагаю вас перад грантамі, таму што калі вы атрымаеце грант, а потым яго згубіце, то вы згубіце свой канал, хутчэй за ўсё. Лепей трошкі пачакаць, трошкі распярдзецца, як Рудзі, і зарабляць нармальныя грошы і ні ад каго асабліва не залежучы, акрамя сваёй аўдыторыі. Ну, ось. Гранты гэта смерць. Таму занадта ахвярным рабіцца таксама не варта. Варта сядзець, вось я на стрыме спецыяльна, там не ведаю, мабыць, вам паказаць мой халадзільнік, там мою прыбіральню, паказаць, наколькі я жабрак, нахуй, што я нашу, як выглядаюць мае красоўкі. І просто сядзець і выпрашваць, казаць, блядь, дайце грошай. Вось. Гэта так, это я прызнаю такі метад. Сам карыстаюся. Лепш ужо адкрытую пэнісы пад мастом смактаць. Ну, каму што, слухай, ёсць і такое меркаванне ў чаце. Добра, давайце будзем пераходзіць паступова да відосікаў, магчыма.